У Віцебску новый палац урачыстых абрадаў хутка з'явіцца ў мікрараёне Поўдзень. Праект зараз праходзіць карэкціроўку. Пра гэта стала вядома падчас урачыстасці ў нагоды 100-годдзя з дня заснавання органаў ЗАГС. Юбіляраў павіншавала кіраўніцтва вобласці і міністр юстыцыі Беларусі Олег Сліжэўскі. Лепшыя супрацоўнікі атрымалі ганаровыя граматы і падзякі. Віцебскі ЗАГС – памятнае месца для нашага карэспандэнта Ольгі Шмаргун. Яна пабывала на урачыстасцях. Это советские времена, и обязательно одним из атрибутов был вот такой герб на груди у регистратора, который подчеркивал государственность, важность вот этого события, которое происходит, что рождение семьи, оно под эгидой государства и защищается государством. Начальник Витебского городского отдела ЗАГС Галина Гусева демонструет костюм регистратора 80-х годов минулого стагоддзя. Сегодня яе коллегам для работы дастаткова просто урачыстага ўбрання. За вековую историю служба змянілася до непазнавальнасці. З'явіліся і зусім новые акты, якія тут региструюць. Устанаўленне бацькоўства, усынаўленне, перамены імя ці імя по бацьку. А на змену вось таким книгам запису актаў грамадзянскага стану, якія захоўваюцца ў архіве, прыйшла электронная база дадзеных. У нас сейчас все документы составляются, они фиксируются на бумажных носителях, но все сохраняется в электронном виде. То есть у нас есть электронный архив. Это очень важно. И мы работаем в паре с Министерством внутренних дел, в частности, через наше управление внутренних дел. Мы являемся основными поставщиками персональных данных граждан в наш регистр населения. З нагоды векового юбілею у Віцебскай вобласці ўручалі сертыфікаты сотаму нованароджанаму, ушанавалі юбілейныя пары, ладзілі фотавыставы, прысвечаныя сям'і і шлюбу. У Першамайскім раёне Віцебска арганізавалі конкурс дзіцячых малюнкаў і лялек у вясельных строях. Апагеем святкавання сталі афіцыйныя ўрачыстасці. Лепшыя супрацоўнікі атрымалі ганаровыя граматы і падзякі. Кіраўніцтва вобласці ўсебакова падтрымлівае работу органаў ЗАГС. Этими вопросами занимаемся регулярно, постоянно. Я думаю, что вам на память приходит и тот ЗАГС, который мы в этом году открыли Дубровно, в прошлом году в Сенов, позапрошлом Верхнедвинске. То есть власть сегодня действительно понимает, что такие дворцы торжественных обрядов нужны, очень важны. Это хорошая сегодня реклама семейно-брачных отношений. Кіраўніцтва горада і вобласці зараз актыўна займаецца пытаннем будаўніцтва ў Віцебску новага палаца ўрачыстых абрадаў. Сёння ідзе карэкціроўка праекту. Па апошняй інфармацыі, гарадскі ЗАГС з'явіцца не ў парку пераможцаў, як гэта планавалася раней, а ў адным з густанаселеных мікрараёнаў Поўдзень. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Віцебск.